Апошні раз яна выйшла на сцэну ў пачатку 90-х і знікла. Больш 20 гадоў пра яе ніхто не чуў. Яна рэдка выходзіла на сувязь з калегамі-артыстамі, не давала інтэрв'ю карэспандэнтам, у інтэрнэце аб ёй няма ніякіх біяграфічных звестак. Вядома, што яна нават выкінула ўсе запісы сваіх выступленняў. Аднак фонд Белтэлерадыёкампаніі захаваў рэдкія матэрыялы з канцэртаў гэтай беларускай спявачкі. Яе імя – Святлана Кульпа. І пачнем з песні «Люблю цябе, белая Русь». Житнёвое поле, лясы и озеры, крыничка у лузе и у небе жаўрук. Слухайся толькі, усё тут гаворыць. Люблю тебе, белая, белая Русь. Люблю тебе, белая, белая Русь. Ну, як не любіць ты, я хаты за гаем, ля сініх азёр і палёў золотых, где хлебом и солью сяброў сустракаюць и с песней проводят як родных своих, и с песней проводят як родных своих. Свет помнить и сёння, як ты воевала, что кожны чацвёрты зямлі Беларусь от ворагаў лютых Москву заслоняла с усёю радзімай, і ты, Беларусь, с усёю радзімай, о, белая Русь. Святлана Кульпа нарадзілася ў Мінску. Аднак з дзяцінства марыла зусім не пра кар'еру спявачкі. Яна захаплялася жывапісам, таму без разваг пайшла вучыцца ў мастацкую школу. Дарэчы, Святлане выкладаў прадмет народны мастак БССР Леанід Шамялёў. Але лёс не пераступіш і не абыдзеш. Да таго ж, цяга да песні ў дзяўчыны была заўсёды. Яе дзядуля валодаў моцным тэмбрам, спяваў у царкоўным хоры. Таму ў хуткім часе Кульпа закінула алоўкі і фарба ў далёкі кут і вырашыла, што на гэтым яе пленэр скончыўся. Новае жыццё пачалося ў 1971 годзе, калі Святлана паступіла ў музычнае вучылішча. Прычым, будучая эстрадная спявачка абрала класічнае аддзяленне. Мы ўжо ніколі не паслухаем, як выконвала студэнтка Святлана Кульпа оперныя арыі. Аднак у нас ёсць магчымасць паглядзець першы беларускі мюзікл з яе удзелам. Ты раскрывают важно, словно рыбы. Герои фильма не идут, бегут. И стерлась лента старая, разрывы включают свет на несколько минут, на несколько минут, на несколько минут. Кино немое здесь победа жеста, неистовство трагического льда. Так он кричит, похищена невеста. Фиакр по грязи тянется фата. Не надо слов, как лента стерто слово. Меня трясет в безмолвии синема. У сильных чувств молчание основа, страдание нема, музыка нема, музыка нема, музыка нема.
похищена невеста. Фиакр по грязи тянется фата. 1974 год. Лёсавызначальны. Святлана Кульпа прымае ўдзел у рэспубліканскім конкурсе артыстаў эстрады. Падчас рэпетыцыі сябры знаёмяць яе з Тамарай Раеўскай, на той час зоркай беларускай эстрады. Тая, пачуўшы голас Кульпы, з ахвотай пачынае працаваць над вакалам маладой спявачкі. З той пары Святлана і Тамара становяцца лепшымі сяброўкамі на ўсё жыццё. Пасля конкурсу таленавітую маладую спявачку заўважылі мэтры. І хутка Святлану запрасілі ў папулярны беларускі ансамбль «Чараўніцы». Сёння яе там успамінаюць як моцную вакалістку. Калі астатнія чараўніцы і спявалі і ігралі на інструментах, то Святлана толькі спявала. Яна заўсёды стаяла ў цэнтры ансамбля. Яна і па жыцці была цэнтрам. З гэтай прычыны Кульпа праз пару гадоў сышла з гурта і пачала сольную кар'еру. І зараз прагучыць песня, якая не мае тэрміну даўніны, якую час не псуе, а толькі дадае густу. Человек человеку друг. Это истина людям известно. Отчего же, скажите вдруг, захотелось мне спеть эту песню? Не ищите на солнце тень, не гоните внезапную жалость, научитесь любить людей, понимая их силу и слабость. Что там за памятью нашей скрывается, сердцу напомнить пора. Все забывается, все, кроме горя, любви и добра. В жизни такое нередко случается, сердце волнуется вновь. Все забывается, не забывается. Горе, добро и любовь, все забывается, не забывается. Только горе, добро и любовь. Излучаете души тепло, а иначе помыслы тщетны. Надо только, чтоб к вам пришло это чувство, прекрасная щедрость. Эту песню я вам пою для того, чтоб еще раз напомнить: зря прожить можно жизнь свою, не придя к человеку на помощь. Что там за памятью нашей скрывается, сердцу напомнить пора. Все забывается, все, кроме горя, любви и добра. В жизни такое нередко случается, сердце волнуется вновь. Все забывается, не забывается. Горе, добро и любовь, все забывается, не забывается. Только горе, добро и любовь. Мы з Пугачовай разам пачыналі. Толькі я была на адным беразе Чорнага мора, а яна на іншым. Я ў Адэсе на днях культуры БССР, а яна на залатым арфеі. Так Святлана Кульпа ўспамінае свой зорны час. У канцы 70-х спевачка ўзыходзіць на алімпы ўсесаюзных конкурсаў эстраднай песні. Яе імя на афішах пісалася вялікімі чырвонымі літарамі. Яна збірала поўныя залы па ўсім Савецкім Саюзе і за мяжой. На гастролях у Томску пасля канцэрта да мяне падышла дзяўчына і кажа: «Я таксама Святлана Кульпа. Можа, мы з вамі родныя?»
Адказваю, ці наўрад. А яна: мой дзядуля пайшоў на вайну і не вярнуўся. Вось шукаю сям'ю. Мяне гэта дзяўчына ўразіла на ўсё жыццё, але нічым я не магла ёй дапамагчы, успамінала спявачка. Аднак Святлана дапамагала. Так здарылася і заслужаным артыстам Рэспублікі Беларусь Владзімірам Радзівілавым. Я паступіў у музычнае вучылішча, і ўжо з другога курса Святлана Кульпа запрасіла ў ансамбль «Песня і мода» у якасці канферансье і парадыста. Усё з чагосьці пачынаецца. І добра, калі ўсё пачынаецца з песні. Моя любовь, любовь моя земная, со мной простилась где-то на пути. Я думала, за ней придет другая, меня от одиночества спасти. Я думала, за ней придет другая, и ею снова буду я сильна. Но только лишь недавно поняла я, что в жизни у меня любовь одна. Одна любовь над памятью кружится, как раненая птица над землей. Одна любовь, и ей не повторится, ей никогда не встретиться со мной. Одна любовь, как ручеек в пустыне, звала меня в палящей тишине. Одна любовь, как солнце в небе синем, так долго согревало сердце мне. И пусть она не знает продолжения, и пусть она, как верба, отцвела, я шлю судьбе свое благодарение за то, что у меня любовь была. Одна любовь над памятью кружится, как раненая птица над землей. Одна любовь, и ей не повторится, ей никогда не встретиться со мной. Одна любовь над памятью кружится, как раненая птица над землей. Одна любовь, и ей не повторится, ей никогда не встретиться со мной. 1983. Самы рамантычны год у жыцці Святланы Кульпы. Сваё каханне яна сустрэла ў Віцебску падчас гастроляў. Яўген Ершоў на той час працаваў у філармоніі і як прафесійны музыкант адзначыў голас спявачкі. Пасля той сустрэчы ён адразу ж паехаў да каханай у Мінск. Потым пачаліся рэдкія, але доўгачаканыя сустрэчы, перапіскі. Ён дарыў ёй французскі парфум, а яна адпраўляла яму лісты з такім жа духмяным водарам. Калі ажаніліся, таксама мала бачылі адзін аднога. 300 дзён у год мы былі на гастролях, успамінае Яўген Ершоў. Але замест парфуму мы прывозілі адзін аднаму ўжо шклянкі з кавай розных гатункаў з розных краін свету. Лепшым падарункам нам усім зараз будзе песня, якую бадзёра выконвае Святлана Кульпа. Ох, змарнела я за чаю, я вам шчыра раскажу. Чаму хлопца не кахаю, чаму нават не дружу. Яснавокі, слаўны, малы і пацягнуты заўжды. Яго я пакахала б, каб ён быў
ей притулиться я як след. Борода, як веник коле, прокурил я ей, як дед. Яснобокий, славный, малый и потягнутый завжди. І його я покакала б, каб ён быў без бороды. Ох, бяда, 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 бо у хлопца борода, а у хлопца борода. Святлана Кульпа адрознівалася тым, што імкнулася неяк тэатралізаваць свае песні. Была вельмі яркая спявачка, якая заўсёды знаходзіла незвычайныя арыгінальныя хады падчас выступлення. Так, у адным з інтэрв'ю распавядаў артыст эстрады Віктар Сінайскі. Але якой цаной гэта ўсё давалася? Жанчыне на эстрадзе працаваць вельмі цяжка, гаварыла Святлана. Канцэртныя касцюмы шылі ў оперным тэатры. Дзякуй Богу, дапамагала моя сястра. Яна ў мяне прафесійны мадэльер. За дзеннем увогуле існавалі стандарты. Жанчына не мела права на кароткія спадніцы і адкрытыя плечы. Трэба сказаць, што над знешнім выглядам Кульпа ўсё роўна ставіла эксперыменты. То была блондынкаю, то шатэнкаю. На яе блішчастыя сукенкі глядзелі ўсе модніцы Мінска. Мужчыны рабілі кампліменты. Пра сустрэчу не пытай. Не адказ, а песня ў выкананні Святланы Кульпы. Ветер, пробяжи по теплых лужах. Ты з маланкой хмара адлятай. Про сустречу не пытай, про сустречу не пытай. Была жизнь уже, испытанием просто почакай. Про сустречу не пытай, про сустречу не пытай. Была жизнь уже, испытанием просто почакай. Погляди, як свет расквечан, зоркі пацеркі гараць, каб маім каханым стаць і маёй надзеяй вечнай. Трэба сэрцу давяраць, трэба сэрцу давяраць, давяраць. Не пытай, про сустречу не пытай, як я так сама, адзіноты просто паспытай. Про сустречу не пытай, про сустречу не пытай, як я так сама, адзіноты просто паспытай. Погляди, як свет расквечан, зоркі пацеркі гараць, каб маім каханым стаць і маёй надзеі вечнай. Трэба сэрцу давяраць, трэба сэрцу давяраць, давяраць. Паглядзі, яна азначае сараство Хрыстова, шэптам вымавіла Святлана Кульпа. Гэта быў 1983 год. Спявачка выступала ў Мазамбіку. Часам давала па 2 канцэрты ў дзень. Калі выдаўся адпачынак, калектыў павезлі на экскурсію. І тут беларускія артысты ўбачылі хрысціянскую працэсію. Радство святкавалі чорныя людзі. Для савецкага чалавека гэта было сапраўднае відовішча. Не ведаю, якія песні спявала Святлана Кульпа афрыканцам, але ім дакладна б спадабалася наступная кампазіцыя. Листы, ветер стогне и свища, потягнула смолой с пераспелых боров, зарастая на узлесси травой попелища,
незабывных сустрэч и юнацких костров отпалали огни на ружовым предвесни, по коры оплывая густая смола. Соловьи отспевали, а звонкая песня путеводною зоркой у свет повела. Ночные костры, песня песню сменяя с зоры до зоры. Ночные костры, незабытые смалку ночные костры. Ночные костры, песня песню сменяя с зоры до зоры. Ночные костры, незабытые смалку ночные костры. Ночные костры, песня песню сменяя с зоры до зоры. Ночные костры, незабытые смалку ночные костры. Ночные костры, песня песню сменяя с зоры до зоры. Ночные костры, незабытые смалку ночные костры. Калі давалі не 2, а по 3-4 канцэрты ў дзень, атрымлівалі 1000 рублёў у месяц. Гэта былі добрыя грошы. Можна было тэлевізор і халадзільнік адразу купіць. Мы з мужам купілі за 1200 рублёў першы відзік. Запісаліся праз блат у чаргу ў магазин электратавараў. З гастроляў прыязджаем, нас чакае паштоўка. Атрымаеце ваш відэамагнітафон. Так успамінала Светлана Кульпа савецкі час дэфіцытаў. У 1991 годзе перавярнулася ўсё з ног на галаву. Эстрада патрабавала новых галасоў, песень, выканаўцаў. Святлана таксама змяніла прычоску, гардэроб, рэпертуар. Фонд Белтэлерадыёкампаніі захаваў адзін з апошніх запісаў Светланы Кульпы. Маёй суседкі вырасла на столі залатая кветка, ты згубіла колер, абмінулі рэню хлопцы кавалеры, кветкавы карэнні леглі на шпалеры. Не тужы, Регіна, знойдецца каханне, чорная Віргіня залатою стане. Не тужы, Регіна, знойдецца каханне, чорная Віргіня залатою стане. Потяжели тени, расплылись окны, разошлись стены в черноте глубокой. Мелькнула зорка у жалобной слоте, вздыхнула горько девчина в самоте. Не тужи, Регіна, знойдется коханье, чорная Віргіня золотою стане. Песні нікуди не знікаюць, нават калі сыходзяць выканаўцы, мяняюцца музычныя густы, эпохі, пакаленні. Песні вытрымліваюць час. Яны яшчэ доўга могуць жыць, калі ўсім здаецца, што яны ператварыліся ў пыл і сны, у падзеі і людзей. Такая сіла песень. І неважна, спяваюць іх або слухаюць, плачуць ад іх або смяюцца, лечаць на душу або грэюць сэрца. Вы глядзелі праграму «Беларусь як песня». Да новых сустрэч! La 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 la.